Больш за 1000 чалавек з пачатку года звярнуліся па дапамогу ў абласным цэнтры. І гэта нягледзячы на тое, што перыяд актыўнасці кляшоў яшчэ наперадзе. Пік палявання крывасмокаў прыпадае на восень, але і сёння на карце вобласці адразу некалькі ачагоў кляшовай актыўнасці. По городу Бресту можно выделить следующее. Это парк воинов-интернационалистов, зеленая зона Дубрава, Красный двор, практически весь и дачные участки. В зонах рекреации благополучно, там клещей нет. По Брестскому району неблагоприятный поселок Муховец, лесополосы возле Больших Мотыкал, также возле Радванич, Скок, Клейники. Крывасмокі здольныя лавіць пах чалавека на адлегласці 10 метраў. Боль ахвяра кляшча адразу можа і не адчуваць, а наступствы могуць аказацца несуцяшальнымі. Зарегистрировано 4 случая клещевого энцефалита и 32 случая лайм-боррелиоза. Это по территории города Бреста и Брестского района. В прошлом году у нас было пока 2 случая клещевого энцефалита и где-то 20 случаев лайм-боррелиоза. В этом году идет рост заболеваемости лайм-боррелиозом. Но это связано с тем, что больше людей выходила на природу. Найбольшай рызыцы падвяргаюць сябе аматары збору ягад, грыбоў, лекавых раслін. Але нават у межах горада на прыватным падворку не выключана сустрэча з крывасмокамі. Пазбегнуць цяжкіх наступстваў дапамогуць рэпеленты, шчыльнае святлаадзенне і рэгулярны самаагляд. А калі вы ўсё ж такі атрымалі ўкус, трэба звярнуцца па дапамогу ў медыцынскую установу па месцы жыхарства. На наяўнасць узбуджальнікаў небяспечных інфекцый, знятых з цела кляшоў, можна даследаваць у абласным цэнтры гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя. Софія Бережная, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брест».